Вітаю вас! Пачалася тая самая дынамічная пара, пра якую я шмат разважаў у папярэдніх відэа. Па-першае, Александр Лукашенко пад пагрозай яму пагражае ліквідацыя, не іначай. Па-другое, сама па сабе вось гэтая выбарчая пара, асабліва ў Расіі, можа прынесці шмат сюрпрызаў. Ну і ў найбліжэйшыя месяцы мы пабачым, ці будзе рэалізоўвацца стратэгія па ўцягванні Беларусі ў вайну з усімі вось гэтымі вайсковымі жудасцямі. І мы пабачым, увогуле мае ацэнкі, гэта была балбатня, ці гэтыя сцэнары пачнуць рэалізоўвацца. А цяпер давайте абмяркуем больш падрабязна. Лукашенко зрабіў праграмную заяву, накіраваную на ягоных сілавікоў і на Расію, адкуль на Беларусь рыхтуецца нападзенне 2, апісаў 3 сцэнары, што вось пад гэтыя так званыя выбары, адзіны дзень галасавання, якія ўжо на гэтым тыдні адбудуцца, там паспрабуюць дэстабілізаваць сітуацыю, здзейсніць дзяржпераварот. Другі сцэнар, што вот пад перавыбары мяне Лукашэнкі ў 25-м годзе, вот там паспрабуюць здзейсніць дзяржпераварот. І трэці сцэнар, што будуць працаваць мяккай сілай. Ну, такія валошыны, як я, напэўна, будуць рабіць свае блогі на заходнія грошы, хоць заходніх грошай няма, каб рабіць гэтыя блогі, даводзіцца таксістам часам працаваць. І Лукашенко цудоўна это ведае, так ведае, што няма папулярнасці у дзеячаў сілаў, што заходнія краіны, лагічна было б, каб яны паспрабавалі расхістаць рэжым Лукашэнкі, ну, в гэтым пытанні конь не валяўся. Вот для іхнай жа бяспекі, так? Не вяртаюцца да старых наратываў, кантакты з Лукашэнкам, гарантыі ад Лукашэнкі, Беларусь буферная зона бяспекі, там і гэтак далей. І Лукашенко цудоўна это ведае, і ён ведае, што самы вялікі ягоны вораг насамрэч гэта Пуцін, а небяспека сыходзіць з Расіі. І Пуцін будзе помсціць Лукашэнку. А ў Пуціна абвастрэнне здарылася, так? Пуцін пайшоў на эскалацыю, ён выйшаў вот так рашуча на таталітарную сцежку вайны. Вы паглядзіце, што адбываецца ўвогуле апошнім часам, так, колькі здарылася гучных забойстваў, якія падзеі адбыліся. Ну вось Аўдзеўка, так, узялі Аўдзеўку пад выбары. Это вельмі выгадна для Пуціна, такая піар-падзея. І неважна, колькі там расейцаў палегло, кажуць там, што да 40 000 чалавек, жудасць, канешне. Галоўнае, што взяты важны бастыён, што будзе піар Пуціна перад выбарамі. Далей ліквідаваны Максім Кузьмінаў, гэта пілот верталёта, які перагнаў верталёт з Расіі ва ўкраіну. І вось яго, як здрадніка, пад выбары ў Гішпаніі знайшлі, расстралялі, пераехалі машынай. Таксама вялікая перамога пуцінскага рэжыму. Адпомсцілі здрадніку, да яшчэ ў такі момант. Далей паглядзіце, што адбываецца. З'явілася інфармацыя пра раптоўную смерць. Тромб падарваўся. У сына Ігара Сечына, кіраўніка Раснафты, які, дарэчы, вёў справы з Лукашэнкам. Здаровы як конь быў гэты хлопец, там і медыцына, і грошы, все там было абсалютна, і нармальны лад жыцця вёў, і тут раптам у яго дарваўся тромб. Ну, зразумела, адкуль ногі растуць. Пуцін запалохвае сваё атачэнне, так, все просто выходзіць на таталітарны пік сваёй улады. Забойство Навальнага ў вязніцы абсалютна нелагічнае, здавалася б, ну лагічнае для Пуціна. Это вот запалохванне, паказаць, што вся сітуацыя пад кантролем. Так, я вар'ят, я маньяк, але я просто раблю, што хачу, і ніхто мне нічога не зможа зрабіць. Абсалютная ўлада. І вось тут вялікая небяспека для Лукашэнкі, раз Пуцін пачаў дзейнічаць такімі радыкальнымі метадамі. Таму што ў спісе Пуціна Лукашенка адзін з ворагаў нумар 1. І Пуцін будзе помсціць. Просто Пуцін такі чалавек, які вот рыхтуе сваю помсту досыць доўга і эфектна яе рэалізоўвае. За што Пуцін будзе помсціць Лукашэнку? Магчыма, некаторыя здзівяцца. Ды за тое, што вадзіў яго за нос цягам доўгі год, так? Размовы пра інтэграцыю, нічога не выконваў. Крым не прызнаваў, там Абхазію не прызнаваў шмат гадоў, так? Толькі ў 20-м годзе змаглі перайграць Лукашэнку, взяць яго пад абцасы. Ён вымушаны быў для свайго паратунку здрадзіць Беларусі, значыцца, учыніць генацыд па замове расейцаў. І ўжо все папрызнаваць і строіць сябе вот такого васала Пуціна і думаць, як выйсці з гэтай сітуацыі. Пуцін цудоўна разумее, што Лукашенка у незручны для Пуціна момант абавязкова яму ваткне нож у спіну. І ён помніць так здзекі Лукашэнкі з яго. 20-й год, ковід.
Путін у бункеры, там з яго пацяшаюцца, малююць мемы. А ў гэты час Лукашенко каранавіруса няма, у хакей гуляе, значыцца, парад перамогі праводзіць. Это ж толькі ў Менску быў парад перамогі, это ж сакральная для іх падзея. У Москве адмянілі ковід, і это просто вот так вот шоўкнуў Пуціну па носе. І Путін это злапамятны, такі зламысны чалавек, які будзе абавязкова помсціць. І Лукашенко у ягоным спісе просто нумар 1, таму што это насамрэч вельмі ненадзейны партнёр. Днямі я размаўляў з экспертам па пуцінізму, чалавекам, які выдатна разбіраецца ў геапалітыцы. Это эстонскі палітык Арне Виедла. І Арне Виедла абсалютна падтрымаў вось гэтыя сцэнары, якія мне бачацца. Паслухайце самі. Ці ёсць імавернасць, як вы думаеце, што Пуцін паспрабуе прыбраць Лукашэнку? Вось падчас гэтай выбарчай кампаніі, праз тыдні і месяцы пасля яе, бліжэйшым часам? Ты абсолютно прав, конечно. Все эмоции, все личные счеты. И это известно, что он недолюбливает Лукашенко. Очень. Он недолюбливает многих людей. Скажем, Виктора Сендеровича, скажем, еще каких-то людей. И, конечно же, все эти люди должны опасаться. Сумасшедший каждый момент может принять решение и действовать, чтобы там его желания были бы выполнены. Но что мы тут видим? Это очень интересно. В последнее время вы видите, что что-то там Александр Григорьевич болтает о Камчатке. Что, дескать, хочу на Камчатку хочу встречаться с губернатором Камчатки, что и Путиным говорит о Камчатке. Но не знаю, в каком контексте, что вот выйдешь в отставку, а это есть тема, что Лукашенко выйдет в отставку. Что вот вы будете жить на Камчатке. Но мы не знаем, но все время вокруг Камчатки это дела идут. И вот такая возникает в голове картина, исходя из всего, что у Путина было. Что через, он туда летает, туда Камчатку, а что, его выбрасывают из самолета этого Лукашенко, да, и потом говорят, что спасательные службы пошли его искать, а медведи его съели. Что-то вот сценарий Путина, вот как это выглядит. Но они же не будут там себе утруждать, объяснить, каким образом все эти лукойловские, газпромовские руководители выбрасываются из небоскреба. Понимаешь? Нету и нету. Но там, вы помните, начальник второй службы ФСБ, его сын, он работал в берлинском посольстве, был выброшен из крыши берлинского посольства российского. Что они там что-то объяснили или попытались что-то там... Нет, это понятно, что-то там Путину не понравилось, поведение этого человека. И вот этот сын этого важного генерала был выброшен из крыши посольства там на Берлинскую улицу, понимаешь. Вот такие вот дела. И поэтому мы можем видеть этот сценарий. Он не любит Лукашенко. Значит, какая-то акция против Лукашенко обязательно будет когда-то. Когда-то. Но як ви думаєте, сиходячи з вашого досвіду, так? Ви ж давно вивчаєте паводзіны Путіна, логіку гэтага рэжыма, хоць там яе складана прадказаць. Вось гэтай вясной, альбо напрыканцы зімы, ці стане Путин забивать Лукашенко? Главное здесь логика Путина в том, что это видно, по всем видно, что Лукашенко не должен пережить Путина. Это во-первых, пережить. Так. Путин же продолжает президентство, несмотря на все свои болячки, там все это сложности, которые есть. Вы видите, что какие-то иностранные вояжи Путина продолжаются один день, потому что больше он не может. И он в тяжелом состоянии. И, конечно же, логика Путина в том, что вот этот Лукашенко должен быть ликвидирован перед тем, как он помрет. Вот это главная идея Путина. Ну і ведаеце, калі можа быць рэалізаваны гэты сцэнар ліквідацыі Лукашэнкі, тут такая вось атмасфера такой злавеснай, нечаканай цішы, так? Яго ж расейцы трымаюць пры сабе, пастаянныя гэтыя візіты ў Расею.
то да нейкіх там губернатараў, то сустрэчы з Пуціним. Днямі будзе адбывацца там чарговая сустрэча. Атруціць, проста вераломна забіць, раблю, што хачу. Пуцін же зараз такая ў яго завядзёнка перад выбарамі. Так, все, абсалютная ўлада, таталітарызм, паказаць моц. Альбо пасля гэтых выбараў, так, калі Лукашенко пачне падаваць сігналы пра там нейкі дыялог з Захадам ценявы, это ж вся інфармацыя пра спецслужбы расійскія будзе даходзіць. Яго просяць арганізаваць транзіт, нарэшце сысці з палітыкі, каб быў больш надзейны прадказальны чалавек. А Лукашенко не хоча, ён будзе склікаць ВНС, думаць, як яму цалкам захаваць уладу, кантраляваць Беларусь. Расейцам это ўжо не патрэбна. Яны Лукашенко скарысталі, яны Беларусь як вайсковы плацдарм часткова выкарысталі. Далей яшчэ пагаворым, што могуць настаць вельмі неспрыяльныя ў вайсковым плане для Беларусі часы. І вот такім вось чынам, разумееце, ён пакажа, што не, я не буду аддаваць уладу, і яго ліквідзіруюць тут. І тут ужо гатовы канструктор, разумееце, то бок, калі в лоб не пасылаць там войскі, яго проста не знішчаць, таму што як бы саюзнік, тут ужо гатовае, значыцца, все нормально, спецназы, задзейнічаныя сур'ёзныя людзі, каб у выпадку, калі будзе ўпірацца Лукашенко, каб выканаць загад Пуціна, пачынаючы ад дзяржсакратара Рады бяспекі Вальфовіча, якога Лукашенко нават не можа прыбраць, так? На вельмі такіх ён сур'ёзных пазіцыях знаходзіцца. Мікалай Карпенкоў, вот это новае спецпадраздзяленне спецназу, Зураев, экс-камандзір Алмаза, задзейнічаны таксама ў стварэнні гэтых спецпадраздзяленняў, Навумаў, экс-міністр унутраных справаў, у кансультантах, так, Віктор Хрэнін, ну і гэтак далей. Вельмі шырокі спектр сілавікоў, якія сёння на топавых пазіцыях гатовы выконваць загад Пуціна. Таму я не думаю, што ў Лукашэнкі застануцца шансы. Я не ўяўляю сабе, як ён зможа выслізнуць з гэтай сітуацыі, разыграць гэтую партыю. Дапамагчы яму можа толькі змена геапалітычнага становішча, там, калі Украіна там пачне перамагаць. І то тут яго таксама могуць ліквідаваць. Досыць складаная сітуацыя. Вы ведаеце, увогуле знішчэнне Лукашэнкі такая сітуацыя, што гэта не зменіць многага ў Беларусі. Вот этот таталітарны тренд, ён абавязкова будзе працягвацца, і это проста будзе такая гучная навіна, абмеркаваць, сенсацыя, паў дыктатар, но это абсалютна не прывядзе да светлай будучыні Беларусі. Бо Беларусь знаходзіцца ў стане чакання сур'ёзнай небяспекі, вайсковай небяспекі. Вы бачылі вось гэтыя матэрыялы ў заходніх медыа, што Расія будзе нападаць на краіны НАТО. Там, праўда, кажуць нам праз 3-5 год, там іншыя тэрміны даюцца. Но я на месцы Пуціна, хоць у яго там і праблемы з вайскова-прамысловым комплексам, но няма праблем з людзьмі. Я бы не чакаў, пакуль там НАТО падрыхтуецца прама вось пасля гэтых выбараў. Это ў ягоным стылі арганізоўваў бы правакацыі і пачаў прамацваць краіны Балтыі. Таксама, і разумееце, у чым праблема? Краіны Балтыі, Літва, Латвія і Украіна. Выхад на іх самы зручны з тэрыторыі беларускага балкона. Паглядзіце, Украіна саслабленая. Пакуль з этой заходняй вайсковай дапамогай конь не валяўся, это будзе доўга вырашацца. А Расія, наадварот, уздым, Аўдзееўку взялі. І вось пасля выбараў Расіі, калі яны захочуць узмацніць ціск на Украіну, там праціскаць і даціскаць Украіну, то будзе масавая мабілізацыя і ўвод войска, у тым ліку на тэрыторыі Беларусі. Вось гэта будзе для нас сігнал. Для чаго? Для таго, каб зноўку з тэрыторыі Беларусі напасці на Кіеў, які зусім блізка. Для таго, каб зайсці, значыцца, паспрабаваць адрэзаць вайсковую дапамогу ад заходніх межаў Украіны. Ну а што тычыцца Балтыі, Беларусь мяжуе з Літвой, мяжуе з Латвіяй. І іншай магчымасці адрэзаць Балтыю і взяць яе ў арбіту Расіі у расейцаў ўжо не будзе, таму што вось Захад зараз пачне сістэмную падрыхтоўку, там 3-5 год, і все, тады ніякіх шансаў. А сёння, калі яны праявілі сваю слабасць, так, вось гэта зручны момант, неважна, што там праблемы з тэхнікай і гэтак далей. Вось мабілізацыю правесці, мясныя штурмы, адрэзаць Балтыю, магчыма, тэрыторыю Польшы, каб потым за яе гандлявацца, так, і саступіць
падчас перамоваў. А Балтыю, значыцца, все забраць у сваю арбіту, там пагражаючы ядравай дубінкай. Абсалютна рэальны варыянт. І што будзе адбывацца, калі будзе спраўджвацца гэты сцэнар і чаму ён вельмі небяспечны для Беларусі? Уводзіцца расійскі вайсковы кантынгент на нашу тэрыторыю, мобілізуюць усіх мужикоў, это тое, што здарылася на акупаваных тэрыторыях Украіны, і хочаш ты, не хочаш, патрыёт, не патрыёт, пад прыцэлам заградатрадаў напераду бою, і выбара няма. Вось такая сітуацыя. І яшчэ адна небяспека, гэта тое, што з тэрыторыі Беларусі могуць правесці масавыя дэпартацыі. Не проста так там адзін з кіраўнікоў Башкартастана публічна агучыў, што мы чакаем 2,5 мільёны Беларусі. Прыязджайце ў Башкартастан, жывіце, чакаем 2,5 мільёны чалавек. Расейцы ўжо рэалізоўвалі масавыя дэпартацыі з Беларусі. Это было не так даўно, апошняе. 40-й год, 41-й год і 51-й, у 40-м і 41-м агулам было дэпартавана больш за 200 тысяч чалавек. Вы уяўляеце сабе? Многія нават да месца дэпартацыі не даехалі тады. Просто прыходзілі в одну ноч пэўныя катэгорыі грамадзян, это вайскоўцы, былыя паліцэйскія, заходняя ж Беларусь была пад Польшай, леснікі чамусьці, чыноўнікі, прадстаўнікі творчай інтэлігенцыі, все, дэпартацыя. Так і пісалі ў дакументах за сын лесніка. І наперад. І от яны агучваюць гэтыя лічбы, разумеецца, прамацваюць таксама абстаноўку, рэакцыю нашага грамадства. І гэта вялікая небяспека, якая можа быць. І мы зможам адразу пасля выбараў, калі пачнецца мабілізацыя, а потым будзе ўвод войскаў, все, это значыцца, это просто сігнал да дзеяння, што трэба паўстанне падымаць, таму што іншых варыянтаў няма. Карацей, вельмі перспектывы несуцяшальныя і катастрафічныя, але я з аптымізмам гляджу ў будучыню. І вось чаму. Ну, глядзіце, раз ужо Пуцін так павысіў стаўкі, масавыя забойствы сваіх апанентаў, каб моц паказаць, і забойствы ў гэтых рэжымных элітах, такія рэчы, даруйце, яны могуць выклікаць рэакцыю ў адказ. Тым больш, што расейцы разумеюць, там жа ж не такія ўжо дурні, да? Садысты, маньякі, але з інтэлектуальным патэнцыялам усё ў парадку, што стратэгічна Расія, безумоўна, прайграе, што вялікая рызыка ў будучым стратэгічная, што проста, вобразна кажучы, Расію можа паглынуць Кітай, татальная залежнасць ад Кітая. І ўвогуле вся эта вайсковая гісторыя здорава забіла патэнцыял Расіі на будучыню, так? І у сукупнасці усе гэтыя фактары могуць паўплываць на тое, што зараз падчас гэтых перавыбараў самі нейкія гульцы з расійскіх элітаў паспрабуюць дэстабілізаваць сітуацыю. Па-другое, это здароўе Пуціна і, дарэчы, Лукашэнкі, а чаму б там тромбу не адарвацца, так, у Божай волі і у спрыяльны момант. Абсалютна такое можа здарыцца. Далей, эканамічная сітуацыя, паслухайце. Не тое, што галодныя бунты, но вайна каштуе велізарных грошай. І як бы Расія не спрабавала, разумееце, там хітрымі спосабамі прадаваць свае энергарэсурсы, напрыклад, у Індыю, а Індыя, у Злучаныя Штаты Амерыкі, все адно Расія звышпрыбыткі атрымлівае. Все адно это несуразмерна, все адно якасць жыцця моцна падае. І таксама это можа выклікаць, разумееце, сур'ёзныя праблемы для пуцінскага рэжыму. Зноў-такі, што тычыцца Украіны. У Украіны няма выбараў, нягледзячы, што сёння такая сітуацыя досыць крытычная, я бы нават сказаў. Летам я не мог прадугледзець, што так кепска ўсё будзе. Я думаю, яна все, выбара няма, разумееце, можа проста самая вялікая краіна Еўропы, Украіна, можа знікнуць. Яны ж ідуць проста да поўнага знішчэння. І это будзе вялікая пагроза там усёй Еўропе. І так ці інакш заходнія краіны павінныя будуць дзейнічаць, разумееце, павінныя будуць раскруціць махавік і належным чынам дапамагчы, іначай это ўсім рызыка. І гэтыя працэсы могуць інтэнсіўна пачацца, разумееце, і нават увод войскаў ва Ўкраіну натаўскіх. Чаму не? Прыход да ўлады Дональда Трампа ў 24-м годзе. Хоць з яго строяць там вар'ята, там амерыканскі Пуцін, дыктатуру хоча ў Злучаных Штатах усталяваць.
і ўвогуле там у яго такая от дыктатарская рыторыка. Ну давайте узгадаем 2015 год, калі Трамп быў прэзідэнтам, што дзеянні гавораць пра чалавека. Это той чалавек, які мог лёгка, разумееце, вот, эканамічную дэстабілізацыю Расіі арганізаваць, абваліўшы кошты на нафту у разы. І вот это той гулец, які можа паўплываць на сітуацыю. Так, это, ну, это вот пачатак 25-го года, я так разумею, што ён там можа ўзяць уладу ў Злучаных Штатах Амерыкі, калі выбары выйграе, а выглядае, што выйграе выбары. Вось такая сітуацыя, сябры. Таму, ну, хацелася б, канешне, каб все вырашылася, пачало вырашацца, прынамсі, у гэтыя дні, у гэтую выбарчую пару, тады бы это вельмі магло бы адцягнуць досыць жудасныя рызыкі ад Беларусі. Я спадзяюся, што мне давядзецца ўжо ў хуткім часе, праз які-небудзь месяц, рабіць больш аптымістычныя відэа і расказваць вам цікавыя падзеі. Пора, каб з'являліся добрыя навіны і для нас.